Гэтая гісторыя здарылася ў мястэчку Трабу ў 1911 годзе. Туды прыехаў новы малады ксёндз. І вось калі людзі сабраліся на першую імшу, то яны настолькі былі ўражаны і здзіўленыя, бо ксёндз імшу пачаў весці не як раней на польскай мове, на незразумелай ім, а на іх роднай, беларускай. А беларуская мова на той час была ў касцёлах забаронена. І вось, каб даведацца аб гэтай гісторыі больш падрабязна, я і вырашыў адправіцца ў мястэчка Трабы, якое знаходзіцца ў Іўлеўскім раёне Гродненскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. І вось я тут. Дзень добры, панове! Гісторыя мястэчка Трабы пачынаецца недзе аж з 13 стагоддзя. Кажуць, што тады, у 13 стагоддзі, у гэтыя мясціны, нейкай такой, як сёння сцюдзёнаю зімою, завітаў літвінскі князь Трабус. Завітаў ён сюды, кажуць, пахадзіў на наваколлю, агледзеўся, а пасля сабраў мясцовых мужикоў і кажа ім: хлопцы, мне ў вас тут так спадабалася і думаю будаваць тут замак. Хлопцы паглядзелі на яго і кажуць: добра, складна кажаш, але мы ж не ведаем, хто ты такі. Скажы нам, якога ты роду племені? Ну, што ж, хлопцы, хаваць мне ад вас няма чаго. Нарадзіўся я літвінам, так як і вы, а дзеда майго звалі Свінтарог. Мужыкі паглядзелі на яго: дык ты што, унук легендарнага Свінтарога? Так. Ну што ж, тады будуй, канешне будуй, а мы табе дапаможам. Як жа не дапамагчы унуку Свінтарога? Энцыклапедычная даведка. Свінтарог, легендарны ліцвінскі князь, нарадзіўся ў 1173 годзе, валадарыў у Наваградку. Ва ўзросце 93 гадоў быў запрошаны ў Літву, меў рэпутацыю мудрага і справядлівага ўладара, пражыў 98 год, пахаваны ў цэнтры Вільні на месцы капішча Перуна, згодна паганскаму абраду. Вось тут, на гэтай гары, у 13 стагоддзі і стаяў замак князя
Трабуса. А паселішча, якое ўзнікла вакол замка, пачалі называць Трабы. А вось нашчадкаў князя Трабуса пачалі зваць князі Трабскія. Ну, замак, на вялікі жаль, не захаваўся, але затое захавалася гара, якая па сёння называецца Замкавая гара. І яна як бы нагадвае мясцовым, што не ў капусце вас знайшлі, а нашчадкі вы князёў Трабскіх. Вось на гэтай замкавай гары захаваліся яшчэ камяні з часоў князя Трабуса. Праўда, пад снегам я іх знайсці не змог, але вось мясцовыя жыхары мне расказалі, што яны яшчэ памятаюць, як старыя бабулькі да гэтых камянёў прыносілі розныя ахвяраванні і што гэтыя камяні лечаць ад розных хвароб. І хаця паселішча тут з'явілася даўно, але вось у пісьмовых крыніцах чамусьці Трабы ўзгадваецца толькі ў 15 стагоддзі. І тады уладарыла тут на той час Марыя Трабская. А пасля яе смерці Трабы адышлі да яе ўнука Альбрэхта Гаштольда. Ну, тым больш, што рэзідэнцыя Гаштольда была недалёка ад Траб у Геранёнах. І вось кажуць, што Альбрэхт Гаштольд у Трабах пабудаваў самы першы драўляны касцёл, а пры двары тут ён адкрыў свецкую школу. Так што у 16 стагоддзі Трабы былі такім, даволі вядомым мястэчкам у Вялікім княстве Літоўскім. У часы князёў Трабскіх мястэчка славілася сваімі кірмашамі, на якіх дазвалялася гандляваць толькі коньмі белай масці. Пазней гэтая ўмова была аслаблена, і па новых правілах на вялікі кірмаш сталі звозіць коней 2, а то нават і 3 масцей. І вось на гэтай трабскай кірмашы з'язджаўся люд з усяго Вялікага княства Літоўскага. Але на вялікі жаль, у тым жа 16 стагоддзі род Гаштольдаў згас, таму што сын Альбрэхта Гаштольд Станіслаў пасля сябе нашчадка не пакінуў. І таму Трабы перайшлі ў дзяржаўную казну і сталі належаць каралю Рэчы Паспалітай і вялікаму князю Вялікага княства Літоўска Жыгімонту Аўгусту. І калі у сялян трабскіх бывала пыталіся, што, казалі, чые вы будзеце, то яны так з годнасцю адказвалі: мы каралеўскія. І вось у хуткім часе у Трабах пачаліся праводзіцца каралеўскія з'езды. І на адным з такіх з'ездаў віцебскі ваявода Станіслаў Пац прапанаваў шляхце зрабіць Трабы цэнтрам староства. І яго прапанову шляхта падтрымала, а самога Станіслава Паца прызначылі трабскім старастай. Энцыклапедычная даведка. Станіслаў Пац, прадстаўнік магнацкага роду герба Газдава, нарадзіўся ў 1525 годзе. Пад столе Вялікага княства Літоўска з 1552 году. Староста Суражскі, Вялежскі, Трабскі. Удзельнічаў у баях з крымскімі татарамі і ў Лівонскай вайне. Абараняў Віцебск у 1568 годзе. І вось з таго часу шляхта лічыла як бы за гонар мець ва ўласнасці мястэчка Трабы. Тут уладарылі такія шляхцічы, як Шымковічы, Францковічы, Зянковічы. Але вось ніякага такога асаблівага следу у гісторыі Трабаў яны не пакінулі. А вось іншая справа — Дамінік Нарбут, які тут уладарыў у другой палове 18 стагоддзя.
Энцыклапедычная даведка. Дамінік Нарбут. З шляхецкага роду нарбутаў герба тромбы. Год нараджэння невядомы. Пасол на сейме 1764 году, на якім падпісаў элекцыю караля Станіслава Аўгуста Панятоўска. У 1789 годзе абраны дэпутатам трыбунала Вялікага княства Літоўска. Падпісаў Віленскі акт паўстання 1794 году, член найвышэйшай літоўскай рады. Пасля задушэння паўстання яго расшуквалі як адказнага за смяротнае пакаранне гетмана Касакоўска. Пасля паразы паўстання пад кіраўніцтвам Тадзеуша Касцюшкі Дамінік Нарбут доўгі час схаваўся вось тут, у мястэчку Трабы, а пасля ён быў вымушаны пакінуць бацькаўшчыны і разам са сваімі паплечнікамі выехаў за мяжу. Вось гэтая царква святых Пятра і Паўла была пабудавана яшчэ аж напрыканцы 18 стагоддзя і мела выглядана зусім іншай тады, таму што будавалі як уніяцкую царкву. А вось напрыканцы 20 стагоддзя царкву перарабілі пад праваслаўную. І менавіта тады была пабудавана побач званіца і абнесена царква была каменнаю агароджаю. Церква, она как по всем признакам, как она построена, по-видимому, была униатской. Описи нигде нету никакой о ней, что она была униатская. Но как алтарь построен, у нас православных должен на восток быть алтарь, а здесь у униатов, значит, построили они на запад. Иконостас у нас, конечно, безусловно, есть иконы, где указывается, что это иконостас был встроенный в Вильнюсе, и его прихожане сами несли на руках, переносили. А расстояние здесь 80 километров до Вильнюса.
Вось гэтыя гаспадарчыя пабудовы на ўскрайку траб, кажуць, узніклі тут яшчэ аж у 17 стагоддзі, а пабудаваны яны былі як магазины. Ну, магазин – гэта значыць такой НЗ, недатыкальны запас. У іх захоўвалася збожжа, якое выдавалі толькі падчас неўраджаю альбо ваенных дзеянняў. І вось у 1812 годзе, калі напалеонаўская армія адступала, то французскі генерал Мюрат загадаў сваім салдатам разрабаваць гэтыя магазины. І вось яны так па сённяшні дзень пустыя і стаяць. Вось гэты касцёл трабскі нараджэння паны Марыі на гэтым месцы пабудаваны ўжо аж трэці. Першы касцёл самы пабудаваў яшчэ Альбрэхт Гаштольд. Пасля быў пабудаваны яшчэ адзін драўляны касцёл. І вось цікава, што мясцовыя жыхары распавялі, што калі будаваўся гэты касцёл з цэглы, то драўляны касцёл не разбіралі. І людзі вось тут усярэдзіне працягвалі ў ім маліцца. І яго разабралі толькі тады, калі новы касцёл быў цалкам узведзены. І вось у касцёле знаходзіцца абраз Маці Божай, які адрозніваецца ад іншых абразаў, пра які мясцовыя жыхары расказваюць, што ён тут яшчэ аж з першага касцёлу, які пабудаваў Альбрэхт Гаштольд. І мясцовыя людзі лічаць яго цудадзейным і называюць абраз Маці Божай Трабскай. І наогул 20-е стагоддзе ў Трабы прынесла вельмі шмат перамен. Тут не толькі перабудавалі царкву, але і распачалі будаўніцтва новага вось гэтага цаглянага касцёлу. А ініцыятарам быў ксёндз Павел Сухоцкі.
Ён знайшоў і грошы для будаўніцтва касцёла, і кіраваў будаўніцтвам. І вось мясцовыя жыхары для ўвахода ў касцёл прымацавалі шыльду ў яго гонар. Між іншым, жыхарам Трабаў вельмі шанцавала на рэфарматараў святароў. У 1911 годзе сваю самую першую імшу тут спраўляў ксёндз Александр Астрамовіч, і гэта дзякуючы менавіта яму у храме упершыню загучала беларуская мова. Энцыклапедычная даведка. Александр Астрамовіч. Літаратурны псеўданім Андрэй Зязюля. Святар, паэт, асветнік, філосаф. Нарадзіўся ў 1878 годзе ў вёсцы Навасады, Ашмянска павету. Пачатковую адукацыю набыў у Гальшанах. 2 гады вучыўся ў Ашмянскай павятовай вучэльні. З 1901 году служыў у пяхотным палку ў Гомелі і Барысаве. У 1910 годзе скончыў духоўную каталіцкую семінарыю ў Санкт-Петербурзе. Спачатку Александр Астрамовіч марыў вучыцца ў нашай былой сталіцы, у Вільні, але вось на вялікі жаль у Віленскую духоўную семінарыю ён з першага разу не паступіў, і тады ён вырашыў ехаць у Петербург. Спачатку у Петербург прыехаўшы, ён паступіў на аптэкара, вывучыў добра лацінскую мову і пасля з лёгкасцю паступіў у Петербургскую духоўную семінарыю. І вось у Петербургу Александр Астрамовіч пазнаёміўся з беларускімі адраджэнцамі і назад на радзіму вярнуўся свядомым беларусам і з мэтаю весці імшу ў касцёлах толькі па-беларуску. Але гэта пачало не падабацца польскім уладам, і яны яго сталі пераводзіць з аднаго месца на другое. З Трабаў яны яго перавялі ў Ракаў, пасля ў Барысаўскі павет, пасля ў Ашмянскі. Але вось усе гэтыя свае пераезды Александр выкарыстоўваў на карысць бацькаўшчыне. І вось Астрамовіч, дзе толькі мог, арганізоўваў беларускія школы. У касцёлах імшу вёў таксама толькі па-беларуску. Сялянам чытаў свае вершы, вершы свайго сябра Янкі Купалы, з якім ён пазнаёміўся ў 1909 годзе у газеце «Наша Ніва», куды Астрамовіч прынёс свае самыя першыя вершы. І вось дзейнасць беларускага ксяндза не падабалася не толькі польскім уладам, але і савецкім. Саветы неаднойчы садзілі яго ў турму, і гэта ўсё адбілася на здароўі Александра. І ў 1921 годзе у 43-гадовым узросце Александр Астрамовіч памёр. Ксёндз Астрамовіч на пачатку 20-го стагоддзя адстойваў беларускую мову. Тую мову, на якой раней размаўлялі вялікія князі, тую мову, якая гучала ў каралеўскіх палацах. Бо ксёндз Астрамовіч ведаў, пакуль жыве мова, жыве народ, пакуль жыве мова, жыве нацыя. Так што, як казаў наш класік, не забывайцеся мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Да пабачэння!